Гэты аркуш белы, нібы лёс, які чакае слова непрамоўнае. Не, зноў не тое. Розум мой як хаос, а кожны верш разбіты бессэнсоўны. Шукаю ісціну, шукаю вечны шлях, але зноўку патанаю ў сваіх думках. Нібы карабель, што ў бязмежных хвалях блукае вечна без надзей, без пунктаў. Мае ж вы думкі, яны як пекла жар, яны і свет, і прорва, што мяне глынае. І ў гэтай моцы мой жахлівы дар, што розум мой як цень заўжды пужае. Я нарадзіўся там, дзе бярэзіна плыве. Праз Беразіно той край зямлёю не забыты, дзе дух народа моцны, гонар не памрэ, і кожны подых вечнасцю прашыты. Я паэт, і гэта мой цяжкі лёс — пісаць пра неба, што над полем сінім, пра даўніну, пра шэпт бяроз і пра каханне, што ў маім жыцці адзіным. А ці любіў ты? О так, спазнаў я гэта пачуццё, яго глыбіні, веліч і цяжар, яно як сонца, сэрца ажыло, як небасхіл раскрыла мне жар. Тая, што імем я не назову, яна была маім усім сусветам, як светлай зоркай, у павуціне яе вачэй згубіўся я. І з гэтым прыйшло такое шчасце, што зямля здавалася Эдэмам без граху. Я зразумеў, любоў не мае меры. Яна і боль, і доўгія сумненні, і ўменне адпускаць і дараваць. Яна і дар, і кроў, і той агонь, які палае ў сэрцы зноў. Як жа мне лёгка, выгнана ўся.